Лукашенко крытыкуе прапагандыстаў і хваліцца новым талентам. На межах Беларусі зноў горача, а ў Мінску і Лідзе адбыліся страшныя трагедыі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко знайшоў у сабе новы талент і падобна асадзіў азаронка. Сёння ў Магілёве прайшоў форум медыйнай супольнасці Беларусі, на які прыехалі прадстаўнікі дзяржаўных СМІ з усёй краіны, а таксама Лукашенко. Нягледзячы на татальную зачыстку медыаполя, у апошнія гады прапагандзе няма асабліва чым пахваліцца. Накручаныя падпісчыкі ў тэлеграм-каналах, маргінальныя эксперты на Ютубе, якія прыцягваюць зусім не беларускую аўдыторыю, нулявыя чытанні сайтаў і прымусовыя падпіскі на папяровыя версіі выданняў, але асноўная гэта хлусня, распаліванне варожасці і замоўчванне рэальных праблем, якія турбуюць беларусаў. Лукашенко жа называе гэтыя метады прыгожымі эўфемізмамі кшталту інфармацыйнай вайны ці аўтарскай журналістыкай, і таму, на яго думку, прапаганды павінна стаць яшчэ больш. Надо усиливать пропаганду и контрпропаганду и идеологическую работу. Хочу, чтобы молодые журналисты это усвоили. Не нужно стесняться этих слов и понятий. Или на Западе их нет? Есть. Просто назвали другим словом. Пиар. То есть работа с общественным мнением. Суть одна. Як звычайна, Лукашенко ў сваёй прамове накінуўся на міфічных іх, якія кідаюць за краты журналістаў, закрываюць медыа і пераследуюць усіх нязгодных. Але факт у тым, што роўна гэтым апошнія гады займаюцца ў Беларусі, а па сусветным індексе свабоды прэсы наша краіна знаходзіцца на 167-м месцы са 180. Тым не менш, варта адзначыць, што факт рэпрэсіі супраць журналістаў Лукашенко прызнаў, але толькі тых, хто раней працаваў у дзяржсмі, а пасля падтрымаў пратэсты. Гэта, падобна, яго моцна пакрыўдзіла. Адзначым таксама, што сам Лукашенко адкрыта называе працу на яго сістэму кармушкай. Мы не хватали за их мнение и сажали их там в тюрьму или с них спрашивали. Мы их пытались наказать, правда не наказали, за предательство. Вы же возле этой кормушки хрюкали. Вам было хорошо. Особняки, дворцы, автомобили и прочее, не хочу при девушках говорить. Все у вас было, фамилии знаете. Вам было хорошо. Потом ветерок дунул с другой стороны. И вы не просто начали высказывать. Бывает, мнение меняет человек, ну что-то такого. Вы начали ломать и крошить страну. А вы были уверены, что все этого хотят? Вот мы боролись против этого. В том числе и спрашивали журналистов за нарушение закона. Прысутных Лукашенко заклікаў не замоўчваць праблемных тэм, а таксама пісаць і паказваць толькі праўду. З гэтым, па яго словах, ёсць праблемы, бо некаторыя прапагандысты нібыта схапілі зорку і надта шмат сабе дазваляюць. Знаете, до меня доходят отголоски неких споров о том, что некоторые наши журналисты, не обижайтесь, звезду поймали и давай, как-то у вас называется, авторская передача. Я тут сделаю я. Опуститесь на землю. Сядьте и подумайте. И те, кто сегодня зазвездились на этих программах, поставьте перед ними планку. Ниже нельзя, прыгайте, будете на экране телевизора. Нет, ну, идите готовьтесь. В противном случае вы потеряетесь. А мы вынуждены будем от вас отказаться. Імёнаў ён не назваў, але можа гэта намёк на Рыгора Азаронка. Прычым адзначым, калі ўжо Лукашенко кажа, што ўзровень ніжэйшы за планку, то гэта паказальна, бо лукашэнкаўскія стандарты, мякка кажучы, высокімі не назавеш. Бруд на адрас ягоных апанентаў з вуснаў тэлевядучых ніколі такой рэакцыі не выклікаў. Прапагандыстаў ён таксама раскрытыкаваў за празмерную колькасць крывавых і амаральных сюжэтаў, заклікаўшы устанавіць ідэалагічны фільтр. Акрамя вайнушкі ён прапанаваў здымаць больш мірных сюжэтаў, напрыклад, пра камбайнёраў. Праўда, як звычайна, акрамя прапаганды, маналог атрымаўся пра ўсё на свеце. Таксама заўважна, што апошнім часам Лукашенко пачынае заносіць у нейкую канспіралогію. Напрыклад, ён ізноў расказаў, што не верыць у рынкавую эканоміку, маўляў, гэта прыдумка Захаду, ніякага свабоднага рынку не існуе і гэтак далей. Акрамя таго, Лукашенко расказаў пра тое, як у дзяцінстве хацеў паступаць на журфак і нават пісаў вершы. Іх ён насіў за 15 кіламетраў у Шклоўскую раённую
раённую газету і хацеў, каб іх надрукавалі. Лукашенко згадаў, што ў яго дома павінен быў захавацца сшытак з ягонымі падлеткавымі творамі, таму, магчыма, нас чакае новы бестселлер. Дарэчы, пра пробы пяра Лукашенко выказваўся і раней, толькі на гэты раз ён вырашыў не прызнавацца, што рэдактар шклоўскай раёнкі нахабна назваў ягоныя вершы прозай і адмовіўся іх публікаваць, чым моцна тады пакрыўдзіў падлетка. Таму тут, па заветах прапаганды, Лукашенко частку праўды проста замаўчаў. На межах Беларусі з еўрапейскімі суседзямі зноў горача. Гэты май стаў рэкордным па колькасці мігрантаў, якія спрабуюць трапіць з нашай краіны ў Еўрасаюз. Выданне «Позірк» прааналізавала даныя памежнікаў і заўважыла, што за няпоўны месяц межы Беларусі з Польшчай, Літвой і Латвіяй штурмавалі больш за 6600 чалавек. Так што, падобна, Лукашенко цішком узяўся за старыя метады псавання жыцця суседзям, прычым як мінімум адзін такі штурм скончыўся ўзброеным нападам. Палякі заявілі, што на іх памежніка кінуўся мігрант з нажом. Вайсковец атрымаў сур'ёзнае раненне, ён знаходзіцца ў бальніцы, але пагрозы яго жыццю няма. Польскі бок адзначае, міграцыйны ціск на мяжы нарастае. Таксама нарастае і агрэсія мігрантаў, якія ідуць з Беларусі. Палякі адкрыта кажуць, што беларускія службы зноў фарміруюць з мігрантаў вялікія групы і адпраўляюць іх фарсіраваць мяжу. Навошта Лукашенку і яго сілавікам зноў правакаваць канфлікт, зразумела не вельмі, але сітуацыя складваецца парадаксальная. З аднаго боку, Лукашенко пастаянна жаліцца пра нейкія агрэсіўныя планы еўрапейскіх суседзяў, і адначасова ён ізноў пачынае іх правакаваць, выкарыстоўваючы мігрантаў. Карацей, тэндэнцыя так сабе, таму будзем і далей назіраць за сітуацыяй. Трагедыя адбылася ў Мінску. Там паўтарагадовая дзяўчынка выпала з акна 11-га паверха і загінула. Як паведаміў следчы камітэт, дзіця знаходзілася ў пакоі з адчыненым акном. Дзяўчынка улезла на канапу, пасля на падваконнік і абаперлася на маскітную сетку. Тая не вытрымала і выпала разам з малой. Ад атрыманых траўм дзіця памерла на месцы. У Лідскім раёне сабака загрыз сваю гаспадыню. Трагедыя здарылася ўвечары панядзелка каля чыгуначнай станцыі Гутна. Відавочца пабачыў жанчыну, якая сцякала крывёю, і пазваніў у хуткую дапамогу. Медыкі канстатавалі ў пенсіянеркі шматлікія раны ног і рук. На жаль, выратаваць яе не змаглі, і яна памерла на месцы здарэння. Большая частка беларусаў зарабляе менш за 1000 рублёў на месяц. Белстат апублікаваў вынікі даследавання хатніх гаспадарак па ўзроўні жыцця. Патлумачым, хатняя гаспадарка – гэта сукупнасць людзей, якая жыве ў адным жылым памяшканні, то бок гэта можа быць і сям'я з дзецьмі, і пара ў грамадзянскім шлюбе, і асобны адзінокі чалавек. Дзяржорган падлічыў, што ў сярэднім адна такая ячэйка грамадства мае крыху больш за 2200 рублёў на месяц. У сярэднім кожная такая гаспадарка амаль 39% сродкаў траціць на харчаванне, і гэта вельмі шмат. У заходніх краінах гэты паказчык не перавышае і 20%, але найбольш цікавая статыстыка – гэта індывідуальныя даходы. Белстат асабліва адзначае, што ўсяго 3,6% беларусаў маюць зарабляць менш за бюджэт пражытачнага мінімуму. Хваліцца тут, у прынцыпе, мала чым можна. Гэтая сума складае ўсяго 407 рублёў. Амаль 92% беларусаў маюць звыш 500 рублёў штомесяц, але толькі 40% зарабляюць 1000 рублёў і больш. То бок большая палова жыхароў краіны жыве з бюджэтам меншым за $315, і толькі 13% зарабляюць 1500 рублёў і больш. У той жа час, па інфармацыі Белстата, сярэдні заробак у краіне складае $688 да выліку падаткаў і збораў, але, як бачна, такія грошы зарабляе малая колькасць жыхароў. Вынеслі прысуд былому дырэктару завода ў Бабруйску, які набраў хабару на 114 000 рублёў. 57-гадовага мужчыну затрымалі ў лістападзе мінулага года. Яго абвінавацілі ў тым, што на працягу амаль 1,5 года ён не менш за 10 разоў браў грошы ад прадстаўнікоў камерцыйных фірм за станоўчае вырашэнне дзелавых пытанняў. Мужчына на судзе цалкам прызнаў віну і кампенсаваў шкоду. У выніку яму прызначылі 6 гадоў калоніі узмоцненага рэжыму і 40 000 рублёў штрафу. Таксама экс-чыноўніку забаранілі цягам 5 гадоў займаць кіруючыя пасады. Але ж у лукашэнкаўскай Беларусі гэта ні пра што не сведчыць. Многіх карупцыянераў высокага ўзроўню спачатку паказальна судзяць, а пасля хутка вызваляюць з турмаў і адпраўляюць падымаць стратныя гаспадаркі. Магчыма, што і бабруйскага дырэктара чакае такі шлёс. А вось па палітычных артыкулах беларусаў караюць нашмат больш жорстка. Раней мы расказвалі пра бізнэсоўцу Артура Роліча, якога затрымалі пасля вяртання за мяжы. Стаў вядомы прысуд, які вынеслі 39-гадоваму мужчыну. Роліча судзілі за данаты арганізацыям, якія ўлады прызналі экстрэмісцкімі і тэрарыстычнымі. Мужчыну прысудзілі 9 гадоў калоніі.
Памерла маці загінулага ў турме палітвязня Вітольда Ашурка. Як стала вядома радыё «Свабода», Алена Міроновна Ашурак сышла з жыцця 27 мая. Жанчыне было 86 гадоў. У апошні час яе стан здароўя вельмі пагоршыўся, і ёй было цяжка хадзіць і наведваць магілу сына Вітольда, якога яна перажыла на 3 гады. Небяспечная хвароба пагражае беларусам. Па інфармацыі байпола, у некаторых жывёлагадоўчых гаспадарках Беларусі сталі ўсё часцей фіксаваць выпадкі бруцэлёза. Гэта інфекцыя, якой хварэюць пераважна каровы, і небяспека ў тым, што бруцэлёз перадаецца і чалавеку. На першых стадыях ён лечыцца адносна проста, але калі зацягнуць, то ён разбурае ўнутраныя органы. Байполаўцы сцвярджаюць, што ўспышка захворвання знаходзіцца ў памежных з Беларусю раёнах Расіі, але і ў нашай краіне цяпер стала больш выпадкаў бруцэлёзу. Праўда, адзначым, афіцыйнай інфармацыі пра хваробу пакуль не было. Беларусы не пабачаць футбольны чэмпіянат Еўропы, прынамсі, па тэлевізары. Месяц таму мы расказвалі пра тое, што Міністэрства інфармацыі афіцыйна дазволіла тэлеканалам красці і паказваць трансляцыі футбольных матчаў. Але ў Саюзе еўрапейскіх футбольных асацыяцый хутка адрэагавалі на такое нахабства, прыгразіўшы пакінуць Беларускую федэрацыю і клубы без фінансавання, калі БТ будзе паказваць пірацкія трансляцыі. У АБФФ былі вымушаныя заявіць, што беларускім заўзятарам давядзецца шукаць іншыя магчымасці для прагляду еўра, які стартуе ўжо 14 чэрвеня. На вяселле ў Мазыры прыйшлі нечаканыя госці, і яны дакладна не абрадавалі маладых. 32гадовая мясцовая жыхарка была вінная 100 рублёў адміністрацыйнага штрафу, але не гарэла жаданнем яго гасіць. Судовыя выканаўцы зладзілі рэйд і заспелі жанчыну ў разгар вяселля ў кампаніі сяброў і сваякоў. Сілавікоў радасная падзея не расчуліла, таму доўг давялося выплочваць проста з тых грошай, што падарылі госці. А ў Слуцку бацька выгульваў свайго сына на павадку. Мясцовая суполка апублікавала фота незвычайнай з'явы і прапанавала падпісчыкам даць ёй свой каментар. Варта адзначыць, што падобныя лейцы актыўна прадаюцца ў крамах і на маркетплейсах. Адзін бранзалет надзяваецца на руку дарослага, а другі канец на руку ці цела дзіцяці. І вось тут меркаванні каментатараў падзяліліся. Некаторыя называлі гэта праявай нетрадыцыйных сямейных каштоўнасцей і нагодай для звароту ў сацапеку. Іншыя жа апраўдвалі выкарыстанне павадку гіперактыўнасцю дзяцей, якіх трэба хоць неяк трымаць на кантролі. Жанчына прыехала на школьную лінейку і паставіла машыну каля чужога дома. У выніку ёй давялося пра гэта пашкадаваць. У тыктоку вірусіцца відэа з незвычайным метадам барацьбы з тымі, хто паркуецца там, дзе нельга. Жыхар Смалявічаў пабачыў перад варотамі ўласнага дома чужую машыну і абматаў яе цэлафанам і скотчам. Як высветлілася, кіроўца злашчаснага БМВ прыехала на святочную лінейку да пляменніцы. Каля школы парковачнага месца яна не знайшла, таму палічыла за лепшае пакінуць машыну ў чужым двары, а вярнуўшыся праз 2 гадзіны пабачыла сваё аўто ў Абгорцы. У выніку жанчына выклікала міліцыю, якая спярша штрафавала пацярпелую за няправільную паркоўку, а на яе крыўдзіцеля склала пратакол. Канчатковая адказнасць будзе залежаць ад сумы нанесенай шкоды, магчымая і крымінальная адказнасць. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.